Добрый вечар. Зараз пагляджу, ці захоп ідзе. Нешта не бачу. Дзе ты мой захоп? Чаму цябе няма? Вось з'явіўся. Нарэшце. Добра. Чым сёння займаемся? У нас выжыванне. Выжыванне ідзе няблага, акрамя кішэчных паразітаў у нас усё ў парадку. Мы толькі паказваем Need some water. вады жадаем. Калі ўсё будзе пойдзе так, як плануецца, то ўсё у нас і атрымаецца. Адзінае, што кішэчныя паразіты пакрыху нас грызуць знутры. І мы паміраем. План такі, што мы пратрымаемся прыкладна. Якая ложка. Но сярэдзіна ночы. Пойдем, можа. Трошачки. Ці у нас ёсць паліва, каб распаліць печку нашу? Альбо на халеру нам печку рассапливать, правильно? Мы можем просто так попить нашу гарбатку специальную, дезинфекційную. Вось она, гарбата рэйшы. Нам бы яшчэ нагатаваць. Ну, давайте. Так, стан. Засталося 6 доз. Нешта, мне падаецца, колькасць не змянілася, так? Такое сабе. Блин, нам тады патрэбна яшчэ грыбоў гэтых сабраць. Рэйшы. Может, так не працягнем. Вось. І гэта адзінае, што нас літаральна нам перашкаджае. Давайте, можа, пойду на вуліцу. Грыбы рэйшы пойдем пашукаем. Чым гэтую дзверы? Я не бачу ніякіх ваўкоў, нічога такога. І мы выжылі ўжо 15 дзён. Мой план такі, што мы пражывем прыкладна... Я планаваў 3 тыдні, 21 дзень. Зараз гэтыя кішэчныя паразіты... Вітаю, Мармоль. Зараз гэтыя кішэчныя паразіты могуць нас і забіць. Таму будзем асцярожнымі. Пашукаем ваўкі. Есці. Будзем шукаць яшчэ грыбы рэйшы, каб не загнуцца нахрен. Ну... Окей, вы ж не літаральна вось тут. Так? Я ж магу уйсці кудысьці ў поле, і вы на мяне не нападзеце, так? Добра. Зараз іду ў адваротны бок. Мы дагэтуль даследавалі лес на поўначы. А зараз мы пойдзем на поўдзень. Дзесьці там, можа, гэтыя грыбы рэйшы і знойдзем. На жаль, без ліхтара. Ліхтара шкада. Не той, каб у нас шмат паліва. Калі ацаніць, так у нас прыкладна вось. Гэта, мне падаецца, ўсё паліва, якое у нас ёсць. Ліхтар, дзені, заправіць. Ну так, у нас прыкладна на поўны запас ліхтара і трошачкі зверху. Але гэта мы ім карсацца не будзем зараз. Атрымаем. Вітаю, Арэгана. Сёння сёння гэта адбылося. Выйшаў пераклад на Darkest Dungeon. І я, на жаль, яго не паспяваў ніяк усталяваць, бо літаральна скончыў працаваць 3 хвіліны таму. То мы паглядзім пераклад пазней на наступным тыдню, хутчэй за ўсё. Гэта будынак альбо камень такі дзіўны? Я не памятаю гэтага будынка. Яшчэ зайцатрусы ёсць? Вы паглядзіце. Будыначак. Давайте яшчэ трактара гэта праверым. Я ні халеры не бачу. Што тут ёсць? Нічога няма. Ну і халера з ім. Што гэта за... Гэта сферан нейкі, так? Я адсюль неяк зразумець не магу нават. Альбо не. Вось не, сферан атрымліваецца. Прыйдзецца ўсё ж такі пакарыстацца нашым ліхтарыкам. Я зразумеў, што гэта. Так, гэта той самы сферан, які проста на... Так, я бачыў гэты будынак. Мы ведаем, тут яшчэ сякера ёсць, якая нам не патрэбна.
Всё гэта херня. Ну, добра. Вось, Darkest Dungeon глянем пазней. Зараз мне сарыентавацца трошачкі. Не сёння. Будзе на наступным тыдню возьмем. Можа быць, будзе стрым невялічкі ў выходныя. У мяне было жаданне трошачкі пагуляць у выходныя у персону. Сам рэч, даволі чылова, мне падаецца. Але яшчэ не дакладна. Я не ўпэўнены нават, ці атрымаецца у мяне пэўны час. Там паглядзім. Так. Трымаем наш ліхтарык. Грыбы. Грыбы звычайна дзесьці на ўжо зрубленых дрэвах, на паваленых. Ёсць. Але мне падаецца, гэта не 100%. Поки яны могуць дзесьці яшчэ быць. Не бачу. Грыбы, выходзьце. Вы дзе схаваліся? Ні в одного. Навошта нам гэтыя грыбы? Мы робім з іх гарбату, якая пакрыху нас пазбавіць ад паразітаў, але нам патрэбна да халеры доз гэтай гарбаты, і піць яе можна магчыма толькі раз у дзень. Лепей з запасам набрацца. Нам яшчэ 6 доз патрэбна, а мне падаецца, у мяне хапае зараз толькі на 2 новыя. І есть яшчэ антыбіётыкі, якіх хопіць на 1 дозу. Чаму так цёмна? Таму што няма больш аніякіх... У мяне не хапае амаль сродкаў для святла. Хожу у цемры. Мне патрэбны зараз грыбы рэйшы, просто каб здаў. Зараз мы чутчку забралі. Можа яшчэ зберем. Берлінер, ці магчыма дадацца табе ў сябры, каб ты гаварыў, у пасце пра Darkest Dungeon было пра тое, што з воркшопу можна забіраць толькі калі ты ў сябрах. Куды мне дадавацца? Так, грибоў пазбіраем і пойдзем назад. Нам трэба прыгатаваць шмат гарбаты. Так, ідзем назад. У цемры нас ваўкі не побачаць. Ніякіх плюсаў таго, каб цягацца ў цемры няма, акрамя таго, што надвор'е добрае. Нам пашанцавала з надвор'ем уначы, і што нам у хаце сядзець, тым больш, што мы выспаліся. Было б дрэннае надвор'е, нікуды бы не пайшоў. Сядзеў бы дома. Так, дзе наш гэтая хата? Хата. Дзе? Мы яе не бачу. Нават месяц вылез дзесьці, я не ведаю, нешта трошачкі святло нават. Вось там. Лезем. Так, патроны эканомім пакуль. Бо мы добра сабралі іх, але ж яшчэ 6 дзён мы будзем толькі пазбаўляцца ад паразітаў. І гэта літаральна той час, калі мы не можам дазволіць сабе пераход кудысьці ў іншую лакацыю альбо далёка ад хаты гэтай. Бо у нас большасць рэчаў тут. Мы будзем хутка стамляцца з імі і такое сабе. Здароўе яшчэ трацім. Пасконца. Так, я вось бачу там ваўка. Баку. Каля хаты ваўкоў не бачна. Добра. Калі што возьму гэты рэвальвер, буду ім карыстацца, каб адпудзіць. Я пазней дадам гэта, але сэнсу ад воркшопа няма, бо гульня чамусьці падтрымлівае ўсе віды мадыфікавання гульні, акрамя лакалізацыі і шрифтоў. Кабзда. Блін, Чаму? Навошта? Ну і ладно. Окей.
Шкада, вельмі шкада, бо мне больш зручна, ну, было бы адразу і новыя аднаўленні ўсе, мне не патрэбна ні аб чым думаць. Ні Nexus Mods у мяне пакуль не стаіць, можна усталяваць. Вось, мне было б прасцей проста адразу кантраляваць гэта тут. Ну ладно, не дык не. Эканоміць патрон нам запавядаў Рудзі. Ну, у мяне альбо траціць фальшфейры, альбо патроны. І патронаў у мяне шмат, а фальшфейраў не. Так. Добра. Пакуль няма чаго рабіць. Значит, што мы тут сядзім такія ўсё. Можам парэзаць гэтыя грыбы рэйшы, якія ёсць. Вось. Мы зробім толькі 3? 3. Ну, давайте. Няхай. Зручная сітуацыя такая, самому сумна стала, калі я пратэсціў. Шкада. Бо я не ведаю, як гэта працуе з воркшопам. Я думаў, што туды, што жадаеш, што калі ён адчынены для гульні, то ўсё, што заўгодна туды мадыфікацыю можна запіхнуць, па тыпу любая рэч, якая можа перазапісваць файлы. Так. Добра, мы нарэзалі грибоў. З іншажёмных абласцёў. Вось у мяне... Чакайце-ка. Толькі патрэбна на одну гарбату. Печ. Весці печ у цемры. Я зараз пакрыху важу мышкай. Так, фіранкі знайшлі. Фіранкі павінны... О, печ знайшлі. Возьмем вуголля. Распаліць агонь. А ці ў нас ёсць чым? Распалім мы яловыя дровы. Блин, мне падаецца, у мяне просто не хопіць нават мелкіх гэтых... не, бляшаначак хапае. Давайте распалім, чаму не? Зараз нават за аднія дровы мы сабе і напрыгатуем. Гаручая без яго. Распалкі, драўляныя, паехалі. Сама гульня не падтрымлівае замену. Окей, зразумеў. То бок гэта адзіная рэч, якая там запакавана неяк хітра. Я правильно разумею? Так. Яловыя дровы. Вугаль прытрымаем. У нас яго і то не той, каб шмат. Распальванне агню пачатковец. Вось. Можам зараз паставіць свае бляшанкі і пагатаваць. Альбо можна просто так, можна гатаваць. Рэйш. Раз. Размясціць бляшанку. У ёй гатаваць грыбы рэйшы. На ўсе месцы, якія тут будуць, зараз паставім. Хутенька прыгатуем сабе. Добра. Угу. Так, гэта потом усё здымаем. Колькі у нас засталося гэтых грыбоў гатаваных? Яшчэ 2, то бок у нас будзе 7 порцый. Так, нам хопіць. Нам павінна хапіць. Калі мы нават памылку пару раз зробім, то у нас будуць яшчэ антыбіётыкі. Просто забираем пакуль з сабою. Чаму я не могу дадаць сюды? В чым праблема? Ну ладно, забираем. Я не разумею. Чаму сюды? Вода. Я придурок. Воды не хапаю. Так. Вода. Сюды таксама вода. Забираем. Забираем. У нас скончилась вода. Зараз у маленьких бляшаночках растопим воды. И до закипания еще дожигаемся. 8.
Ёсць. Гатуем. Далей. Натапілі сабе вады. Больш грыбоў рэйша мы не атрымаем, а з-за таго, што у нас не хапае вады, давайте яшчэ... Наколькі хопіць? 37 хвілін у нас ёсць. Прыкладна... Ну, не. Тут уже рызыкаваць не будзем. Ёсць верагодна, што яна не падтопіцца нармальна. Забираем. Угу. Усё. Па вадзе колькі? Колькі у нас вады атрымалася ў выніку? 2,5 літра. Цудоўна, у нас нават яшчэ больш вады засталося, чым мы пачалі. Яшчэ вугольчык з печы забралі. Пойдзем далей спаць, бо нам няма чаго рабіць больш. Мы стамляемся вельмі хутка. Паразиты гэта такое. Не заводите сабе паразитов. Не рекомендую. 1 из 10. Я як питомец такая сабе халера. Ім як мага даўжэй. Зараз я захаваюся і пагляджу. Тут у мяне одна рэч цікавіць. Пачакайце, ці ёсць у мяне захаванне в гэтым рэжыме? Я просто не жадаю прадзяўбаць сабе гэты... няма у мяне ўвогуле захавання. Ну добра, тады просто паспрабуем. Я спадзяюся, што не прадзяўблю сабе... О, мы там есці жадаем, піць мы жадаем. Ну давайте гарбату рэйша ў першую чаргу. Так, 5 доз засталося. Добра. Пашку яшчэ вярталі сабе вады. Па ежу, у першую чаргу тое, што амаль сапсаванае. Гэта у нас толькі гарбаткі? Так, у нас да халеры яе. Нам патрэбна яшчэ выкарыстаць 5 доз на працягу 5 дзён, каб пазбавіцца ад кішэчных паразітаў. Мы даволі прыкаваныя зараз да хаты гэтай, бо мы далёка не адыдзем. Нават невялічкая вылазка ў лес уначы, ўжо мы вельмі стамляемся, і максімальны запас нашай трываласці яна зніжаецца. Бясконца. У нас ёсць магчымасць? Мы яшчэ нават і кнігі прачытаць не можам, бо нам балюча. Ну, што рабіць? Чым бы заняцца такім? Трэба нешта парабіць, пакуль просто 5 дзён сядзець у хаце. Гэта я толькі ў рэальным жыцці магу так рабіць. Пойдзем яшчэ... О, там ваўкі. Пойдзем у той бок, мы там не хадзілі. Размаўляць з зайцатрусамі. Неблагая ідэя. Зайцатрусы былі каля гэтай самай, каля свірана вось таго. Оп, ваўкі. Наконт зайцатрусаў, ці ёсць у мяне... Так, ёсць пастка. Пашлі паставім пастку на зайцатруса. Там ваўкоў няма. Мы можам сабе атрымаць футра зайцатрусавае. Як з холадам спраўляемся, няблага. Адзенне ў нас даволі добрае. Мы нават у не вельмі прыемнае надвор'е. Вось тэмпература паветра мінус 21, уплыў ветру мінус 15. Адчуваецца для нас як мінус 11. Не гледзячы на ўвесь гэты капздец, нам усё яшчэ няблага.
Удобное надвор'е. Калі б толькі асоплі не замерзалі. Так, ой, зайцатрусы літаральна каля... Угу. Ты не баіся, я тут толькі пастаўлю сваю рэч. І ўсё. Нам шмат не патрэбна, правильно? Так. У нас ось пастка. Усё, я ўсё. Я тут толькі дзеля гэтага. Паставіў, пайшоў. Так, што яшчэ карыснага мы можам зрабіць? Антысептыка у нас хапае. Можна пашукаць бункеры, які так я так і не знайшоў папярэдні раз, але я не ўпэўнены, што яны так жа сам працуюць, як і ў гэтым у эпізодах, якія мы прайшлі. Можа дровы наламаць? Пакуль няма нічого рабіць. У нас будзе паліва. Галіна кедра. 45 хвілін, давайте. Трошки подмерзнем, да и холера з'їм. Правильно? Дровы хотя зато я збуду. Так, нечто мы хутенько подмерзаем, и здоровье летит просто вниз, капсдаяк. Идем до хаты. Ты замерзаешь зараз тому, что тобой керує самый разумный человек у свете. О, зайцатрусы нам от яшчэ тут. Можа і трэба пастку перанесці. Не. Ой, зайцатрусы туды не трапілі ў пастку. Давайте перанесем пастку гэтую. Так, літаральна яны тут нават і блізка не ходзяць зараз. Это палочка. Давайте возьмем палочки. У нас они покраху скончиваются уже. А, не холера они не скончиваются. Мне подается, там у нас у подвале пару десятков. Магчыма, не ведаю, лепей собрать. Так, зайцатрусы. Трымайте, это вам подарунок. Сам пойду тут. Пока. Подалося. Так, мне падаецца перагружаны. Не, мы нават не перагружаны. Я можа складу гэтыя дровы каля печы гэтай. Бо яны мне ў дарозе не вельмі патрэбныя. У мяне зараз толькі адзін вугольчык, што дрэнна для доўгага пераходу, але ж я не планую зараз рабіць доўгіх пераходаў. З плюсаў таго, што мы зараз будзем тарчаць у хаце, мы можам паглядзець, што ў нас можа зробім сабе нейкае адзенне. У нас там высушваюцца зараз скуры ў падвале. Вітаю дома. Як я і сказаў, зараз трошечку скінем гэтыя дровы. У нас яны былі тут. 6 штук. Кинуть усё. Палки няхай будуць з нами. Так. Рабіць нечага, правильно? Потому пайшлі ў падвал. Нам трэба было завесці сябра. На жаль, усе наши знаёмыя скапыцілі. У нас можем завести зайцатруса, на жаль, живого, не живого. С собой носить. Так, как глядим.
Свежие скуры воўка 2. Одна амаль высушана, другая не. Скура оленя 33%. Вантробы, некаторыя з іх ужо высушаны поўнасцю. Добра. І мы складваем гэта зараз усё сюды дзесьці, так? Не. Сюды, вось у гэтую, значыць. Так, вось сюды мы складваем. У нас ёсць 2 скуры оленя. А чаму высушаныя вантробы раскладаюцца ў дзве? Яны якасць страчваюць з часам. Ага, мне трэба карыстацца імі хутчэй. Так, пачакай, назад. Ось. 6 вантроб, 2 высушаныя скуры. Што мы можам з гэтага рабіць? Можа, сябравалі са скрыначкай? Так, толькі нават яе я прадзяўбаў дзесьці па дарозе. Таму што пераключыўся на штосьці і забыўся, дзе яна ўвогуле знаходзіцца. Боты. Трэба па прыярытэтах глядзець. Адзенне. У нас ёсць нагавіцы. Нагавіцы наш прыярытэт будзе. 3 скуры аленя нам патрэбна. То бок трэба будзе дачакацца, пакуль высушыцца вось гэтая апошняя скура. Калі я жадаю яе зрабіць. Так, на іх 12 з паловай гадзін. Не той, каб шмат, мы можам сабе такое дазволіць нават. Мех з ласінай скуры. Высушаная скура лася і высушаныя вантробы. Гэта дазволіць нам больш рэчаў пераносіць. Але я бы падумаў яшчэ, ці добрая гэта ідэя. Накидка. Я бы яе не рабіў пакуль. У нас самае слабае месца ў нашым адзенні гэта ногі. У нас на ногі апрануць ёсць толькі проста джинсы. У нас джинсы і няма ніякага. У нас знізу ёсць тэрмабялізна, 2 слаі. Але вось гэта херня. Это жарт. Ну так, добра, тады будем чакаць гэтага цемры. Дзе ён? Скура лася. Такія сабе сябры, я згодны. Лёгка страціць. Колькі табе патрэбна? Мне падаецца 3 дні дзесьці патрэбна з скурам гэтым. Ад ваўкоў. Вось у нас хутка будуць яшчэ 2 скуры ваўкоў. За імі што можна зрабіць? Так. Воўчае футра толькі бачу і ўсё. 4 скуры воўка мне патрэбна. Ага, то бок літаральна бессэнсоўна зараз чакаць, што нешта будзе з таго, што... Так, можа забіць ваўкоў пайсці на каля хаты, якія гойсаюць. Блин, мы стамляемся просто капздец. Трэба замест таго, каб на ваўкоў ісці паляваць, трэба ісці спаць. Sunless Skies. Вітаю, Nine Ravens. На Sunless Skies адпраўляецца 1000. Я нагадваю, што сёння ў нас апошні дзень галасавання і гульня, якая пераможа, у яе мы будзем гуляць у пятніцу, і яе колькасць ачкоў канала апусціцца, поінтаў канала, яна апусціцца ў самы ніз. Вось, пакуль у нас у топе знаходзіцца The Invincible і Sunless Skies, таму назіраем, паглядзім, хто пераможа. Яны пакуль у асноўным топе. Бліжэй за ўсё да іх я зараз не памятаю, што дакладна. Зараз пакрыху выпаўзе мне тут. Йокалейда, так, 25 000. Нават у Йокалейда ёсць шанец перамагчы сёння. Даволі недалёка. Адпачываем, просто спім на ўсё. Нам адпачынак. Это наш галоўны сябра. Я нагадваю, у нас тут праблема з паразітамі. Мы не можам нічога рабіць за іх. Прыходзіцца сядзець у хаце большую частку часу. Так. Справа ў тым, што мы яшчэ рызыкуем з ежай. Ежа, якая ў мяне зараз у інвентары, гэта толькі частка нашай ежы, якая ёсць. Але таксама запаса ў нас не бясконца. У халадзільнікі яшчэ ляжыць трошачкі. 500 на The Invincible. І мне падаецца, гэта робіць так, што The Invincible апынуўся на першым месцы зараз. У The Invincible зараз мы гуляем ужо
Андревінас, ты малайчына, ты прасунуў гульню ў адзінку поўнасцю ад самага пачатку до самага канца. Просто складана змагацца з некалькімі людзьмі, якія закідваюць на The Invincible. На The Invincible у нас не уже будзе хутчэй за ўсё апошні стрым заўтра, таму што The Invincible дзесьці ідзе блізка да канцоўкі. Мы прайшлі гульня прыкладна на 2-3 стрыма. Мне падаецца, мы дзесьці блізка да канцоўкі, але я дакладна не ўпомню колькі. Можа там гадзіна, можа 2, можа нават усе 3. Так, яшчэ паесці. The Invincible зараз выбіўся вельмі далёка ўперад, мне падаецца. Блин, няўжо нам прыйдзецца ўсё з'есці тое, што прыхавалі тут. Так, давайте, чаму бы не з'есці ўсё, што ёсць. Гэта не ўсе нашыя запасы, я ёсць трошачкі ў халдосе. Берлінер багаты просто. The Invincible 32 тысячи. На Sound Sky знаходится 30 тысяч. Угу, добра. Так. Што нам парабіць такога? Блин, запас нашай трываласці ўсё ніжэй ніжэй з кожным днём. Нам трэба хутка пазбаўляцца ад паразітаў. Што я такога мог зрабіць? Зараз трэба папланаваць, можа, трошкі пасядзець. У нас мапа далёка не ўся адчынена. Грамадскі клуб мы ўжо праверылі, і наваколле таксама мы ўсё адтуль прынеслі. У нас неагледжаны яшчэ ёсць самалёт, але мне падаецца, гэта вельмі рызыкоўна ісці туды. Калі мы пойдзем да самалёта, ёсць верагоднасць, што мы там і загінем, потому што мы проста будзем стамляцца вельмі хуценька. І замярзаць мы не можам сабе дазволіць, бо зараз мы страчваем пакрыху здароўе тупа за паразітаў. І нам адпачынак амаль бясконцы патрэбны. Давайте хаця б ацэнім, колькі у нас да гэтых самых. Колькі у нас зараз ежы. Бо, магчыма, мы хутка пойдзем на зайцатрусаў паляваць з рэвальверам. Выглядае неблага. Так, гэтых запасаў хопіць на 2-3 дні. Было бы добра, каб надаўжэй, але не атрымаецца. Так. Ось прыкладна там наш кірунак. Ідзем зноў за Свірана ідзем. І там каля Свірана была наша пастка для зайцатрусаў. Зараз голову не згубіцца, не бачна ні халеры. Я не багаты, просто капіў, каб з 2 ног увайсці і анансаваць пераклад. Я зразумеў. На жаль, у мяне сёння не было часу аніякага, каб падрыхтаваць стрым па Darkest Dungeon, бо мне трэба яго сталяваць і мод накласць, паверх накласці, праверыць, што захоп нармальна працуе. Вось у мяне на гэта аніяк часу не хапала, таму я планую на наступным тыдні ўжо. Так, зайцатрус тут бегаюць. А пастка моя спрацавала ці не? Мне падаецца, не, вось яна стаіць. Альбо яна зламалася зараз. Мне падаецца, яны не, цэлая пастка. Давайте вось сюды куда-нибудь. Яшчэ поставим бліжэй да зайцатрусаў, якія чамусьці не жадаюць ісці ў пастку. Дзіўныя нейкія. Галоўна, мядзведзя якога не сустрэць. Бо ваўкоў яшчэ мы зараз можам адпудзіць проста рэвальверам. А мядзведзя мы так просто не завалім.
Могли бы почекать у свирания. Что я себе придумываю? Идем назад. Ховаемся у свирания, просто чекаем час. Ось літаральна сёння прыходзьце да Nine Ravens. Я думаю, ты будзеш пачынаць прыкладна якой? Я бы можа усіх перакінуў на цябе тады сёння. Тысяча яшчэ на Sunless. Дзякую, кібердынер. Так, давайте просто чакаць. Пачакаем раніцы. Прыкладна 4 гадзінкі. Sunless апынуўся на першым месцы. Як заўжды ад 20-й. 21 па Беларусі. Ага. Ці прасяджу я сёння так доўга? Это яшчэ пытанне. Это яшчэ не зразумела. Так, можна піць, мне падаецца, нашу гарбату. Павінна апусціцца колькасць да 4. Так, 4 дозы засталося. Добра. Сітуацыю нашу поўнасцю гэта не выпраўляе, але ўсё ж такі лепей, чым нічога. Надвор'е такое сабе, я скажу. Дзе наша пастка? Зайцатрусы вырашылі, што пастка не для іх. Так. Чакаць нам сэнсу. Літаральна нам не толькі патрэбна да хаты вяртацца зараз. Толькі калі за ежай. Вось гэтага я... Нешта я ежу не праглядзеў. Трэба было паесці. Узяць. Калі, можа, раней пачнеш? Ну, паглядзім. Я яшчэ сам не ўпэўнены, колькі я па часу буду стрыміць. Так. Давайте адпачываць. Хаця бы у сферане. Другая палова дня, і у нас ужо максімальны адпачынак. Больш у нас адпачыць нават не атрымліваецца. Ну што, зайцатрусы? Можа, хтосьці? Каб О, не, вы паглядзіце, атрымалася. Пушка труса. Забіраем з сабою і ідзем да хаты. Зараз галоўнае, каб на пах гэтага зайцатруса ўсе воўкі з вёскі не збегліся. А у нас будзе зараз трошкі чагу паесці. Пазітыўнага. Так, ёсць. Мы тут у хаце. Ежа. Давайте разберемся з зайцатрусом. Дзе ён у нас? Вітаю. Сабраць. Мяса. Усё, скуру і ўсе вантробы.
Есть. Вантробы пойдем покладем пакуль униз. Менск гэта старая гульня 10 там 98-го года. Я ўжо ў яе пагуляў. Там просто неяк зайшла размова ў чаце. Я зацікавіўся. І карацей апынулася гэта кансольная прылада пра не памятаю каго, пра галоўнага героя нейкага, які б'е гопнікаў у Менску. Вось і ўся гісторыя. Даволі адбітая, но там паўнавартасны стрым не цягне. Не. Калі нават яна вераможа, мы хутчэй за ўсё пагуляем, можа хвілін пра Лявона, вось забыўся, якое імя ў галоўнага героя. Прыкладна можа на паўгадзінкі пажартаваць, гульня такая. Можа на гадзінку. Максимум, просто максимум гадзінку, мне падаецца. Мне падаецца, я нагуляўся ў яе за 10-15 хвілін. Так. Прусяціну халяра з ёй. Пакінуць бы дзесьці... Давайте вось тут каля ўвахода. Кінем скуру зайца-труса. І сярод вантроп, якіх я не бачу ні халеры. Вось яны. Подсвечаныя мне. Дзе вы там? Так. Асвяціць. Ага. Туды. Кинем вантробы. Есть уже высушенные? Еще есть. Закинем их сюда. Одна со скурвоўка уже амаль готовая. Есть у меня нечто, что скинуть магчыма? І не, ўсё добра у нас выглядае. Пайшлі назад. Вода пакрыху таксама скончваецца, таму зараз хутчэй за ўсё прыгатуем сабе зайца-труса, мяса і яшчэ вады потопім. Нам бы каструльку. Было ўвогуле цудоўна. Але паглядзім. Кедравае дроў возьмем одну. Рабчага. Так, справимся. Мы уже специалисты по распалке. Распалцы. Так. Не спрацавала. Специалисты. Нагадываю. Come on, little fire. Ёсть. Так, выставляем. А ці магчыма ў ёй у бляшаначцы гатаваць зайца-труса, не? Немагчыма. Можа, плады шыпшыны просто яшчэ пагатуем. Не, давайте на потым пакінем. Туды кідаем зайца-труса. Где там наше мясо? Усятина. Есть. У бляшаночку у нас пойдзе. Возьмем гарбатки себе просто приготовим. Не будем топить воду далей. Оп, блин. Что я зрабіў? Подобрал гэтую трусятину назад. Так, расплавление, готовность. Это до готовности 2 хвилины, тут 36 хвилин. Ну, добро. Чакаем. И можем одразу з'їсти.
яшчэ адразу гарбатачкі пап'ем. Можна вады адразу паплавіць тут. Это да расплаўлення, то бок нам яшчэ ёсць час пачакаць. Давайте трусяць мы будем чакаць. Да закіпання яшчэ нармалёва. Да выкіпання вось тут амаль выкіпела. Гэтага павінна хапіць. Што у нас? Па вадзе. Ежа. Амаль 3 літры. Добра. У нас паесці мы жадаем. Даволі моцна. І ідзем спаць. Ну уже. Нічога такога звыш не зробім зараз. Ну. Запальвайся. Ось. Пачнем мы вельмі хуценька, таму прыйдзецца яшчэ раніца чакаць. Правяраем наш статус. Яшчэ 4 дозы. Да халеры. Насамрэч, падумаць. Якія варыянты зараз думаем? Так, яшчэ ці ёсць тут нешта? Тут былі руднікі, наколькі памятаю. Была яшчэ пячора на поўдні, дзесьці каля вадапада. Што яшчэ? Ну і самалёт. Гэта галоўнае месца, якія мы маглі бы пайсці. Усе яны знаходзяцца даволі далёка і ў небяспечных месцах, дзе мы хутчэй за ўсё загінем, калі проста паспрабуем туды датопаць. Таму атрымліваць самы бяспечны для нас варыянт гэта ўсё яшчэ заставацца тут, падрыхтаваць. Там жа ласіная скура павінна была высахнуць дзесьці зараз. За яе падрыхтаваць сабе нагавіцы, у нас усё павінна быць лепей. Свежая скура труса яшчэ высыхае. Адна скура воўка высушылася. Скура аленя яшчэ не, нават і не блізка. Халера. І станік. І станік. Так. Мне падаецца, там мне хопіць толькі на нагавіцы зараз. На жаль. Так, з футратруса аднаго. Ці ёсць магчымасць нешта зрабіць? Ну вось, на нагавіцы 3 скуры выйдзе. У нас толькі 3 ёсць. Так, воўчая футра да халеры спатрэбіцца, рукавіцы і шапка, яны патрабуюць 3 і 4. То бок столькі ў нас няма. Накідка калі толькі. Зразумеў. Накідку мы так проста не зробім. 3, 5 і 4. Мне падаецца, яна нават горш, чым тое, што ў мяне ёсць. 3, 5... не. Яна будзе лепей, чым гэты матроскі бушлат. Альбо нават гэта новая куртка дровасека.
Як бы так эфектыўна. Нагавіцы просто больш за ўсё дадуць. У нас літаральна пусты слот для нагавіцы. Гэта не паўградуса будзе, а гэта будзе да халеры градусаў. Не, мы будзем нагавіцы рабіць. Самае непрыемнае, што мы зараз адначасова мы яшчэ пад рызыкай таго, што мы просто памрэм. Давайте 3 гадзінкі пачакаем. Яшчэ цёмна. Ну тады яшчэ пачакаем. Так, скура аленя 68%. Гэта стартовый ўсё. Это прыкладна па дня паўтары яшчэ. Правильно я трапіў. Зараз спрабую арыентавацца ў амаль цемры. Дзе тут была? Вось, пакінуць падвал. Так, што я яшчэ магу? Што я яшчэ магу? Дзесьці зараз можна ўжо піць новую дозу. Нашыя лекі. Ем нашыя лекі. 3 дозы. Удобненько. Па ежы. Трэба збіраць з халадосу ўжо запасы. Отдавай. Отдавай мою ежу. Так, вось. Это справа. Так. Глядзім самае той, што такое падляжаўшае. Пачынаем з гэтага. Не самага эфектыўнага, а з падляжалага. Ну вось так набраліся. З сабой будзем насіць. О, у нас яшчэ павагі. У нас даволі, мы быццам бы нешта цягаем такое. Можна яшчэ перабраць нашы прадметы. Так. Дровы вось тут яшчэ ляжаць. Давайте дровы, можа, рэальна складзем не каля пячы. Блин, каля пячы гэта настолькі лагічна. Зраблю так. Блин, каб не забыцца. Я сюды паклаў іх. Зараз дровы усе сюды перанесу, бо ўсё роўна каля пячы. У цемры вельмі незручна хадзіць туды-сюды. Яшчэ пастку трэба ўзяць. Адрамантаваць, мы яе трошачкі зламалі. Так. Дровы. Вось яшчэ драўніну можна было бы. Драўніна першая павінна была пайсці. У нас ёсць вось гэтая пастка, якая нам не вельмі патрэбна, але яе трэба адрамантаваць. Ці магу яе проста без нічога адрамантаваць, бо трэба не ісці. Можа, я так магу. Буда, факел. Усё херня. Дзе я? Як яе адрамантаваць? Можа, яе разабраць патрэбна? Выкарыстаць дзеянні. Сабраць. Не падабаецца. Могу я яе? Яе можна проста было паставіць. Блін, яе можна было, магчыма было проста паставіць адразу, як толькі мы скарысталіся. Ой, я тупы. Зараз пойдзем, зараз аддадзім, паставім усё. Окей. Я прыйшоў дамовіцца. Як толькі пазбавімся ад кішэчных паразітаў, у мяне было жаданне пайсці ў пячору, вось на поўдні, вось тут. Там сістэма пячоры ёсць. І каля гэтай сістэмы пячоры я мог бы перайсці ў новую лакацыю і агледзець яе. Вось, маглі бы штосьці парабіць. Што ў нас увогуле па часу выжывання? 18 дзён.
Мы можам спыніцца дзесьці альбо ну на выжыванні, бо калі я пазбаўлюся ад паразітаў, літаральна ну мы ўжо ідзем такі у куды я забіраюся. У нас становішча даволі стабілізуецца, а увесь прыкал дэс гульні ў тым, каб выжываць усё ж такі. Я прапаную пераключыцца дзесьці на выпрабаванне. Бо загінуць тут можна ў любы момант. Ось, але пакуль у нас становішча вельмі добрае. Палкі толькі пойдзе. Я бы жадаў для сябе міні-выпрабаванне зрабіць нават у выжыванні, па тыпу забрацца на гару, на вучую гару. Было бы добра. Бо гэта, ну, патрабуе падрыхтоўкі і выконвання. Вось, але ж гэта, ну, не зусім тое, то бок нам яшчэ дайсці да яе, падрыхтавацца там, вось гэта ўсё. То бок, мне падаецца, калі ў нас будзе добрае адзенне, навошта нам, якое гэта выпрабаванне, калі ты проста гэта можаш зрабіць. Надвор'е яшчэ палепшылася поўна. Яны адзіны жывыя істоты, якія з намі. Ну так, усе астатнія альбо жадаюць нас з'есці, альбо жадаюць бегчы ад нас. А гэтыя паразіты жадаюць з намі застацца, так? Ты ж пра паразітаў, правильно? Так. То я буду рабіць гэта. Адпачываць. Бо вельмі хутка траціцца наша трываласць. Ёсць. Падаецца, надвор'е вельмі сапсавалася. Не падаецца. Це каб здам. Так, які яшчэ? Што прыдумаць такога? Прыдумаць? Не, да нічога няма. Няма, просто працягваем есці нашу ежу і сядзець у хаце. Крыху правяраць, ці зловім мы новых зацятрусаў, ці не. Музыка такая напружваючая, быццам бы нас зараз забіваць прыйдзе нехта. Правяраю просто, што ёсць у хаце. Усё роўно рабіць нечага. Это уже все давно проверено. Мне пытается больше за все и проверял вверх. Тут у нас есть флисовые рукавицы, какие нахрен не потребны. Карпеты спортивные. Опа, шуфляда, якая не проверена. Якая опинулася пустою. Ва унітазі уже ўсё сліта. Да і мне падаецца ўсё. А этому скончыцца. Не. Нічога. 0. Чакаем.
Просто чакаем. І далей просто спім до раніці. Цікаво, наколькі доўга гэта будзе працягвацца, калі б мы не лячыліся зараз. Вось што б было бы? У нас бы трываласць апусцілася бы да нуля, альбо там да нейкай проста смешнай адзнакі. Бо ўжо чвэрці не хапае. Сітуацыя такая сабе. З гэтым далёка не уйдзеш. Так. Бум-бум. А, я забыўся пра скуру лася. Вось што я забыўся дакладна. Пайшлі правяраць яе. Высушылася яна там ці не. Не лася, аленя. Лася мы не забівалі. Ну так, 87%. Яшчэ дзень дзесьці. А гэта доўга. Её ачыўка закінуць так лістоў. Не ведаю. Магчыма, ё. Я нават не ўпэўнены, якія зараз ачыўкі ў гульні-то ёсць. Угу. Бляшанка свініны з фасоляй. Яе можна пагрэць, што добра. І трошкі шкада за гэтага яе есці. Можна яшчэ одну дозу рэйшай піць. Дзе нашы медыкаменты? Две дозы засталося. Чакаем. Бо не бачу, чым мы можам увогуле заняцца за гэты час. Калорыі палім просто як дровы. Что там со скурай? 94%. Уже неблага. Высушенная скура пойдзе у нас сюды. Вось. 2 скуры ваўка, 2 оленя. Вады засталося амаль ніколькі. Мы можам яшчэ на гэта самае наплавіць. Не праблема. Чего гулиш? Кольчик. Так. Але ж дрова у нас нема. Так, давайте-ка дров возьмем. Реально одну. Якую? А где? А, я ж так, я их переместил. Тут. Можно траву Нину так-то вот сюда кинуть, я думаю. Амаль еще поглядим, колькі нам спотребится. И она не вельми корыстная. Come on, little fire. Come on.
Гэтага хопіць на 1 гадзіну, а нам больше не патрэбна. Вода? Вода? Вось для гэтага я і цягаў з сабою кацялок заўсёды раней. Каб не патрэбна было 10 разоў гэта вось усё рабіць. Так, тут стоит 6. Можа пакінуць іх тут стаять. У нас з сабою... у нас есть 6 з сабою, хапае бляшанак. Давайте, можа, іх паскладываем кудысьці. Часткова. Давайте ўжо да ўсяго смецця, бо потым дакладна забудземся, дзе што. Так, дзе яны нашыя? Пакінем толькі одну. Такую на крайні выпадак. З сабою астатнія няхай будуць у шафе. І вось гэтыя 6 могуць тут паляжаць. Спрабуем праспаць як мага даўжэй. Это у нас доўга не атрымаецца, ўсё роўна у нас вельмі нізкая трываласць. Клятыя паразіты. Так. Далей просто адпачываем. Калорыі скончваюцца. Калорыі. Вось пра калорыі я забыўся. Што у нас па ежы? Ще за ўсё ў інвентары ніколькі. Няма нічога. Так, няма нічога. Забіраем тое, што ёсць у халадосе. Падкасілі нас гэтыя паразіты. У сэнсе, што мы ўжо амаль зрабілі добрую базу, на якой можна доўгі час трымацца, і яшчэ запас ежы. Але вось зараз гэты запас ежы пражыгаецца. Ён скончваецца. Мы можам нават з сабою забраць усю ежу. І працягнуць з гэтым. Давайте возьмем. Літаральна музычка быццам бы зараз нехта вылезе. Так, па ежы. Самая бескарысная па ваге зараз ужо абіраем. Я сказаў бескарысная. Это ўсё карыснае. Вось. Бляшанка томатнага супу. Шоколадная палітка. Далей ідуць розныя чыпсікі. Пасля гэтага прыкладна у нас будуць бляшанкі вось гэтай свініны. У нас ужо 1/3 нашай трываласці ўжо у чырвоным. Это значит, што мы не можам, максімальны запас яе зніжаны. Працягваем піць нашыя гарбаткі. І павінна была скура высохнуць. Вось, у нас з'явілася праца ў хаце. Нарэшце.
Зараз пачнем гатаваць на нашыя нагавіцы. Рыхтаваць. Вырабляць. Ёсць. Забіраем адсюль гэтыя дзве. І гэтыя вантробы. Няхай усе, бо я не памятаю, колькі нам там патрэбна. Варштат. Так. Пастку мы рабіць не будзем. Вось нагавіца са скуры аленя. 12,5 гадзін. Мы можам на гэта выдаткаваць зараз амаль увесь наш дзень. Усё роўно будзем чакаць заўтра, каб пазбавіцца ад клятых паразітаў. Апошняя то засталася. Так, давайте гадзін 5-6 паробім. Пакуль яшчэ сонейка ёсць. Так. Хутка будзе цёмна. Нагавіца ўжо часткова. А чаму? Патрабаванні. Это по типу у меня яна уже знікла, я не упомню, як это працуе. Готовых у мяне. Новыя. Пачакайце-ка. Новыя, яны яшчэ не гатовыя. І мы на іх ужо выкарысталі частку рэсурсаў. Зразумеў, як гэта працуе. Ідзем паспім. І з раніцы яшчэ працягнем. А можа, давайте да самай цемры. У нас трываласці яшчэ. Шесть паловых гадзін засталося. Давайте 2 гадзіны спрабуем парабіць. Мы нават уначы можам працягваць гэта. Яшчэ 4,5 гадзіны. Ну добра. З раніцы мы будзем павінны ўжо пазбавіцца і ад паразітаў, і у нас будзе новыя нагавіцы. Будзе нашим ножкам цёпла. Не вось гэта ўсё. У трусах адних, в майтках адних бегаць. Давайте, паразиты, бывайте. Ваша смерть настала. Вылечили. Нарешті. Усяго то потрібно було 10 дзён на херню займатися. Больше не едим волков. Домовились? Мядзедзяў яшчэ едим. Волков не. Працягваем 4,5 гадзіны дарабіць гэтай нагавіцы. Ёсць, нагавіца з скуры аленя зроблена. Апрануць. Ну, ля якія вы паглядзіце. Калі зняць гэта 2 градусы дадатковых на цяпло і на абарону ад ветру. Это да халеры. І ўвогуле абарона падвышаецца з 18% на 26%. Бок яшчэ менш пашкоджанняў у выпадку, калі на нас нападуць. Ну ўсё, кайфы.
Сітуацыя наладзілася, акрамя таго, што у нас ежа скончваецца. Мы амаль ўсё, што на запаслі, ўсё гэта з'едзена было толькі што. Так, па ежы. З'ядаем тое, што ёсць. І трэба ісці кудысьці. Я думаю, што самая неблагая ідэя гэта пайсці да самалёту зараз. Я ўпэўнены, там будзе да халеры ежы. І яшчэ вады натапіць будзе неблагая ідэя. Перад тым, як пойдзем. Толькі у нас там... Можам яшчэ з'есці батончык адзін. Альбо не батончык, а вось гэтую бляшанку згушчонкі. Давайте бляшанку. Музыка, я не ведаю, што з музыкай. Але яна нешта спрабуе мне распавесці, я ўпэўнены. Так. Ну, зараз толькі патапіць вады, ды і пашлі да гэтага. Да самалёта. Ну, где ты наш? Вугольчик забярем. Драўніна няхай вырастаем. Можа, мне падаецца, з нашым зараз нашай цеплынёй зараз нават уначы ісці спакойна. Мне падаецца, мы нармальна справімся. Добра. Так. Чакаем самую апошнюю. Гэта павінна быць 3 літры. Усё разам. Ну, з ім мы і пойдзем. Затрымлівацца няма сэнсу, бо ежа не бясконцая далёка. У нас літаральна гэтыя 3 батончыка. І вось гэтыя сцяблі рагозу, гэта ўсё, што ў нас ёсць. Уся ежа, якая ёсць. Ці можа нешта пакінуць тут цяжкае? Драўніна нам не дапаможа ніяк. Нам спатрэбіцца развесці агонь. О, пачакайце, там... Што? Няўжо не заўважыў? Тут быў кацялок увесь час. Халера. Ну ладно. Давайте пару дров. Туды закинем наадварот. Гарбата зрэчы няхай з намі пойдзе. Таблеткі для чысткі вады аддадзім. Туды пойдзе драўніна. Ежа мы і так не можам нічога пакінуць. Цвікадзёр нам там не спатрэбіцца, хутчэй за ўсё. Але ён карысны, ён жа карысны, капец. Бляшаначкі ёсць непатрэбныя. Каб мы маглі як мага больш уцягнуць. Вось у гэта моя зараз мэта. Высушаныя вантробы. Ну добра, закінем пакуль сюды. Я забыўся пра іх.
Энергічны напой няхай будзе. Энергетычны. Энергічны. Ён нікуды не энергуе. Вось гэтыя дзве бляшанкі пойдуць. Давайте па вазе. Ад самага маленькаму. Ці магчыма так насартаваць? Так, ёсць. Мгм. Я думаю... Швейных набораў у нас нешта да халеры. Давайте 2 скінем. Гэтай ўсё яшчэ пакінем у сябе. Нам шмат не важыць. Балончык з фарбай трэба выкарыстаць пры магчымасці. Пачферы нашае жыццё. Не будзем ад іх пазбаўляцца. Адзенне, адзенне, адзенне. Тканіны, павязкі. Тканіны шмат. Даволі. Можа, мне ёсць што адрамантаваць. 99, 88, 83, 59. О, ёсць. І гэта ёсць. Так. Ну, як мінімум адна рэч. Джинсы яшчэ не блага было бы. А, вось эту тэрмабялізну яшчэ. Добра. Так, адзенне. Вы не можете ремонтовать у темпе? Бзда, ненавижу. Не, мы не стрымліваемся, нам нельга чакаць. Калі добрае надвор'е, то ідзем, просто ідзем. Выкінем па дарозе ўжо. Адрамантуем таксама. Пры ўсім гэтым... Так, там боўк. Толькі я бачу. Абыдзем. Нам цёпленька. Мы саграваемся. Наколькі мы саграваемся? Плюс 7 да нас. Тэмпература паветра минус 13, уплыў ветру минус 4. Ну, надвор'е цёплае. Я думаў, ужо за нагавіцы настолькі розніца. Так, воўк там усё яшчэ патрулюе. Абыходзім яго. В іншы бок пойдзем. Ды халера, дзе? Блин. Адразу забіў. Ну, раз такая справа, то давайте ўжо за яго скуру здымем. Івантробы. Мясо ўжо забіраць не будзем, няхай нехта яшчэ з'едзе. Весі. Так, гэта мы возьмем і аднесем назад у хату. Няхай высушваецца. Як я трапіў прафесіянальна. Дык халера, яшчэ адзін. Можа не трэба... Блин, ладно, трэба. Нам патрэбна яшчэ адна скура. Нават не адна, нам яшчэ дзве? Зараз могу блытаць. Кишечных паразитов можешь себе покинуть. Не ожидаю больше. Так. Яшчэ дзве скуры атрымліваюць. У нас выкладаем зараз. Раз, два. І вантробы навокал. Ладно. Я ж не змогу адрамантаваць так, правильно, сваё адзенне? Занадта цёмна будзе. Так. Так.
Так, я там у далечыні бачу яшчэ ваўка. Нават двух. Абыходзім тады. Папярэдні раз, калі паспрабавалі абысці, нешта пайшло не так. Цікава, ці магчыма пазбавіцца ад усіх ваўкоў на мапе? Вось такая думка. Ну, па тыпу яны ж тут, падаецца, усё яшчэ застаюцца, як ёсць. Это літаральна тыя ваўкі, якія мне дасаджалі яшчэ раней, я проста адмахваўся ад іх. У выніку сабраў ваўкоў проста капздец. Уся хата ў ваўках. Так. Самолет. Самолет знаходзіцца ў гарах і крыху там вышэй. Мы зараз пойдзем да хаты, якую я веду дзесьці тут па дарозе будзе. Перайдзем праз раку і за ёю літаральна будзе неба прыгожае. Так, кайфы. Мне падабаецца вельмі візуальны стыль для The Long Dark. Мне падабаецца, што ён, не гледзячы на тое, што ён спрабуе плюс-мінус такі суровы рэалізм, пры гэтым яна яшчэ пакідае вось гэтую, ну, казачнасць. І за гэтага нейкія такія няроўнасці ў гульне, яны выглядаюць лепей. Ну, па тыпу механікі некаторыя, якія больш такія аркадныя, чым сур'ёзныя. Вельмі падыходзіць, мне падаецца. Так, за гэтым узгоркам, вось за гэтым, дзесьці павінна быць рака, а па-за ёю павінна быць хата. Хата мне не вельмі патрэбна, калі я так зараз падумаў, але яна хутчэй будзе нашым арыентырам, бо я ведаю, што ад хаты ўлева трэба ісці. Калі не, мы трапім у разваліны доміка, то гэта значыць, што мы каля месца, дзе можна падняцца да самалёта. Да яго можна прайсці ўздоўж доўгай дарогі, альбо вось тут. Гэта мы даведаліся яшчэ у эпізодах, калі гулялі. Карысталімся ім некалькі разоў. Я спадзяюся, у самалёце знайсці трошкі медыкаментаў, шмат ежы і можа замяніць свае джинсы, калі пашанцую. Дзесьці няма ракі. Няма рака. Там не павінна быць. Не. Мужыкі ўсё. Мужыкі, якіх патрэбна цягаць, засталіся ў эпізодах. Нешта я не разумею, у якім баку я апынуўся. Так, там масток, якога я нешта заблукаў трошки. Масток, якога я не памятаю. Можа, я не ў тым месцы, можа, трэба далей яшчэ па рацэ вось у гэтай бокасці. Можа, занадта на захад забраў. Бо, па ідэі, гэта масток, які вядзе трошки міма маёй хаты. І вось гэтая дарога, якая будзе далей, мы павінны дзесьці тут пабачыць кавалкі дамоў. Вось там... Так, усё правильно. Знайшліся. Занадта на захад зайшоў. Так. Тады самалёт павінен быць дзесьці вось там. І пад'ём да яго вось тут ісці, па гэтаму... дзесьці вось тут пачынацца. Вось куды я зараз гляджу. Зараз дойдзем да паваленай хаты. Там проста разбураныя кавалкі. Мне падаецца, я ўжо аглядаў, але лепей яшчэ глядзець. Можа, яшчэ нешта знойдзем.
Проверяю свою зброю. И нам тепленько. Это самое головное. Давайте, может, попьем трошки воды. Ну, таким чином и меньше носить, и меньше хотеться пить будет. Еще ежу можно съесть. Что у нас там засталось? Батончики, так. Пошли батончики. Треба буде рогоз по дорозі збирати, коли будемо зауважати. Ось я навіть бачу. Ось тут ось про гэты домик розвалений я говорив. Ён наш орієнтир. Бяросца. Неблаго. Так. Ёсць тут развалена гэта хоць штосьці карыснае. Не, выглядае, што не. Не, увогуле няма. Ідзем угару. Будзе прыкалдэс, калі апынецца, што гэта толькі ў эпізодах можна было прайсці тут. Наша альтэрнатывы тады гэта ісці далей на ўсход і прайсці, абысці гэты самалёт з іншага боку. Гэта адзін наш варыянт стаецца тады. Но пакуль выглядае нармальна. Вось там я бачу дрэва, па якому нам прыйдзецца прайсці крыху пазней. Адзінае, што яшчэ тут былі валізкі. Самолет пассажирскі, і навокал былі раскіданы валізы ў эпізодзе. Некаторыя людзі нават выратаваліся з гэтага самалёта разбітага. І наш разлік крышачку на тое, што мы можам атрымаць з гэтых валіз яшчэ чагосьці карыснага, напрыклад, адзення. У нас ёсць нагавіцы, якія так дакладна можна замяніць. Это што у нас? Чалавек. У яго сігнальная ракета была. Добра. І колькі у нас по выжыванню? Гэта ўжо 22 дзень нават. Настолькі доўга мы выжылі. Сітуацыя стабілізіравалася, і пасля таго, як пазбавіліся ад кішачных паразітаў, ужо не тое, каб шмат сэнсу працягваць выжыванне, такое пачуванне. Ну, то бок, яго можна працягваць, але я не чакаю чагосьці ўжо памерлі хуценька. Так, план быў на першыя 3 дні скончыць. Але калі вось сітуацыя зараз пераходзіць, зараз ужо гэта гульня перагортваецца ў доўгую. Нам трэба планаваць нешта па тыпу грандыёзнае, каб выжываць яшчэ вельмі доўга. Таму што мы адзінае, што мы можам зараз, чым можам займацца, гэта збіраць рэсурсы навокал, ну і выжываць з тым, што ёсць. Літаральна проста з тымі рэсурсамі, якія можам знайсці навокал. Так, скура аленя. Давайте не будзем яго пакуль скуру з яго здымаць. Скура, туша аленя, і з яго можна было зняць скуру. Сэнсу ў гэтым зараз няшмат. Валізак увогуле няма. Так вось, з-за таго, што сітуацыя пераходзіць, мы можам некаторы час працягнуць проста на тым, што мы будзем выжываць, ну, на тым, што знойдзем, то бок аглядаць вось розныя лакацыі і збіраць розныя рэсурсы. Але гэта зацяжное, і раней ці пазней яны скончацца, таму калі жаданне гуляць вельмі доўга, то трэба ўжо адразу нейкія крокі рабіць, ну, зараз. Камізэлька, пухавік, як нам не патрэбна. Вось. Але зноў жа, гэта гаворка пра вельмі доўгую гульню, то бок мы ўжо гаворым пра месяцы і месяцы выжывання. Патрэба пайсці забіць мядзведзя, каб зрабіць сабе футра з мядзведзя. Ну, вось такое.
Нагавіцы карга ў дрэнным стане. Вось, это ўжо лепей. Ага. Это я проверил, так? Проверил. Давайте перапранем. Мне падаецца, нават у дрэнным стане нагавіцы карга будуць усё роўна так, і ўсё роўна лепей, чым нашы джытсы. Так, рабіць базу, вось гэта ўсё. Ну, збіраць рэчы, прыпасы, упрыгожваць сваё Take it. месца жыцця. Ну, вось такое. Гэта ўжо такое. Гэта, мне падаецца, гэта ўжо асабіста кожнаму лепей ўжо цікавей, калі вельмі цікава толькі тады. Вось. Але ў нас даволі стабільна, і я не разлічваў, што ў нас мы перажывем хоць першыя 3 дні. Пачалося ўсё даволі жорстка. Так, ніхера няма. Ці ёсць? А, вось, багажная паліца. Не, не халеры. Яшчэ чалавек. Нешта вы... А, вось. Першы ежа самалёта вегетарыянская. Забіраем усё, газіроўкі розныя. Гэта тое, за чым мы прыйшлі. Нам часова гэтага хопіць, калі мы ўсё збярэм. Ось. Таму, думаю, зараз збяру, можа, прыпасаў і пакіну гэтае выжыванне як ёсць. Ну, па тыпу, проста схаваюся ў хаце і ўжо не буду не рабіць ніякіх крокаў па тыпу, як я вось тое, што гаварыў пра гэтую, пра гару воўка думаў зрабіць для сябе самого. Але мы такім чынам можам проста ўзяць выпрабаванне, якое, мне падаецца, на гару воўка і патрэбна выпрабаванне аднім падняцца. Лепей мы там і Stuff зробім. will come in handy. Лёгкая тужурка. Не патрэбна. У нас вельмі цёплае адзенне так ужо. Усё мы не можам выкарыстаць. Так, яшчэ замёрзлыя людзі. А, это ўжо агляджана. Так. Ежа, газіроўкі. Яшчэ ежа. Мне падаецца, прыйдзецца зараз ужо аглядаць з ліхтаром. Так. Тут мы далёка ў самалёт не пойдзем, не атрымаецца, таму што праз верхнюю частку. А, тут я магу у гэтым самым. У гісторыі нельга было падняцца назад нармальна. Там не хапала вось гэтай прыступачкі. Так, ну тут атрымліваецца ўсё. Яшчэ раз аглядаю тую валізку. Праверыў ужо. Няўжо я не магу... А, магу, усё. Я думаў, што не магу падняцца. Так. Багажная. Нічога, значна менш рэсурсаў, чым мы бачылі ў эпізодзе. I think I can use this. Хедшот. Літаральна ўсё пустое. Зараз, спадзяюся, хоць штосьці карыснае яшчэ знайсці. Увогуле я разлічваў на ежу. Ежу мы крышечку сабралі. Але таксама не той, каб шмат. Лакавы батончык. Фотаздымак. Стары здымак зроблены з дапамогай Polaroid. На зваротным баку накрэмзанае апісанне месца ва ўцешнай даліне. Вось у такіх умовах і прыходзяць мае працоўныя будні. На старой метэастанцыі вельмі утульна, часам тут можна нават музыка ёсць. Каму патрэбны гэты мацярык? Вось, узгорак радыёвышкі, але мы там ужо былі.
Дикая кухня, это добро. Книжечку знайшли. This'll come in handy. Шерстяные шкарпеты. Я не упевнений, что яны там добрые для мяне будуць, але возьму з сабою пакуль. Буду выясняць по дорозе. Так, выбираемся. Атрымліваецца, это ўсё. Гэта ўсё карыснае, што было ў самалёце. То бок амаль нічога. Там былі дамы і іх падвалы недалёка. Дайце-ка я пагляджу. Ежы на добра. Мы добра набраліся ежы. Это файна. Што ў нас яшчэ? Кнігі дадаткова, вось это адзенне. Мне падаецца, у мяне альпінісцкія, так? Яны значна лепей. Тады просто выкидываем. Нагавіцы, джинсы нам не патрэбна, кідаем іх. І у гадраным стане шерстяная шапка. Ну і ўсё. А я нагадываю, што ў нас галасаванне скончваецца прыкладна праз 20 хвілінак. Гульня, якая пераможа японец на першым месцы, у тую гульню мы будзем гуляць заўтра. У нас пакуль на першым месцы Sunless Skies, на другім месцы знаходзіцца The Invincible. Нават калі гульня не перамагае на гэтым тыдню, гэта не значыць, што галасаванне пачынаецца зноўку. Гульню можна прасоўваць на працягу некалькі тыдняў і, напрыклад, як Sunless Sky, прыклад вельмі добры. Sunless Sky прасоўваўся на працягу месяца. Пакрыху кожны дзень Nine Raven закідваў на яго. І ў выніку ўсё роўна апынуўся на першым месцы. То бок, нават калі вы не закідваеце гіганцкія сумы, вы там не кааперируецеся з кімсьці, вы ўсё роўна можете прасунуць тое, што вы жадаеце. Оп, ваўкі. Ці магу я схавацца ў той хаце? Там падвал мне падавалася быў. Альбо наадварот, у той хаце, каля якой яны зараз знаходзяцца. Так, яны каля хаты, куды я планаваў схавацца ў падвал. Так, іх там нават 3. Можа тут ні халеры няма, ні халеры няма. Ваўкі, адыдзіце, каля ласка, той хаты. Я не памятаю, дзе там уваход. Мне падаецца, з гэтага боку, за якога я зараз падышоў. А чаму вы напужаліся? Мінус воўк. Напужаў. Вось гэта падвал будзе. У гэтым падвале это было. Я памятаю, што ён існаваў, але што за ён? Невялічкі такі бункер. Ежа. Это добра. Нават, мне падаецца, зараз ежу мы збярэм. На The Invincible адпраўляецца 100. Мы уже отсюда собрали. Яшчэ 100 на The Invincible. Так, инструменты няхай. А не, давайте возьмем с собой. Мне кажется, мне никаких нема. На Sunless Skies отправляется 300. 400. Не, почекайте, 300, все правильно. Я очень правильно назвал, яны зараз просто по чарзе яшчэ добягаюць. Дровы. Пикадёр. О, блин, я взял нагавіцы, якія мне не патрэбны. Так, тут мы собрали ежи больше, чем мы собрали за увесь самолет, мне падаецца. Дровы яшчэ таксама возьмем з сабою. Так, шмат несем. На халеры нават.
У прынцыпе, з гэтым запасам мы тут можам нармальна ежы працягнуць. То бок мы зараз зноў жа набраліся рэсурсаў. Калі мы гуляеш у доўгую, то трэба шукаць нейкія сродкі рэсурсаў, якія могуць вяртацца вам. То бок не будуць скончыцца проста у любы непрыемны для вас момант. Так, гэту нагавіцу я пакіну. Зарамантаваць уначы я не могу. На The Invincible 100. До конца голосования прыкладна 13 хвілін. Так. У нас, у прынцыпе, даволі прагаласавана. Зараз дачакаемся яшчэ раніцы. Я ж магу адпачыць. Ляжаць. Мне ўжо складана лічыць, колькі на што адпраўляецца. Sunless Sky зараз у топе. Усё яшчэ ў топе. З аднолькавай колькасцю за The Invincible. Дзякую, вялікі Берлінер, ты дапамагаеш нам Рэвенс прасунуць яшчэ вышэй Sunless Skies. Sunless Skies зараз у топе з перавагай у 1000. Яны ішлі 1-1. Не ў залежнасці, якая выйграе, другая гульня ў нас пакіне столькі ж поінтаў, і ў яе ёсць высокая верагоднасць перамагчы на наступным тыдню. Вось. Так. Пум-пум-пум-пум. Тут ужо ўсё гледжана. Давайте тут пабудзем яшчэ. Прамантуем адзенне. Бо час ёсць. Разбуруся наш швейны набор. По адзенню, што у нас в самым горшым стане, вось гэта. Час на рамонт гэтай ідзе 1,5 гадзіны. Але ж, я магу яшчэ і... Давайте зараз гэта зробім. Яны... Пакуль зносім іх. Так. Даецца па адзенню ўсё. Мінус шкарпеты яшчэ можна вельмі 45 хвілін адрамантаваць. Але я жадаю... Не, есці яшчэ. Не настолькі патрэбна. Я жадаю трошечки знізіць вагу, выкарыстоўваючы тканіну, якая можа нас яшчэ і уцяпліць. Не трымаў. Добра. Зараз паесцім. Пачынаем з таго, што ў самай нізкай якасці. Каб яно цалкам не сапсавалася. Троянская ежа з самалёта. Ось. Неблага. Пазбавіліся ад даволі вялікай колькасці вагі. Тую ежу, якую мы сабралі самалёта, яна не вельмі карысная ў сэнсе па колькасці, памеры яе вялікія, а наесца ёй не вельмі шмат калорый. Але ж гэта ўсё ж такі ежа, якой у нас зараз не хапае. Можна пазбавіцца ад гэтага. Ну і ў гэтай хаце, мне падаецца, ўсё. Мы тут ўсё агледзелі. Я думаю, што зараз захаванне атрымаю, выйду і зайду яшчэ. І можам ісці рабіць выпрабаванне, бо мы толькі што стабілізавалі сваю сітуацыю. Калі мы памрэм, то ад чагосьці раптоўнага, па тыпу не разлічылі, там вельмі непрыемна сталі, упалі.
нешта такое нам больш пагражаць будзе. Зараз я спецыяльна выйшаў, зашоў, захаваўся. Добра. План такі. Я толькі мы дзён пратрымаліся, каб адбіць проста гэта. 22 дні і з магчымасцю яшчэ пражыць даволі нармальна так. Можа яшчэ дзён 10 спакойна. Тыпу ежы ў нас ёсць на 3-4 дні, 10 на 3 дні. Вось. Але мы можам даследаваць яшчэ мясцовасць і пайсці ў іншую лакацыю. Плюс яшчэ у нас цёплае адзенне, такім чынам можам доўга працягнуць і нам нават у цемры ўжо зараз уначы з дрэнным надвор'ем не тое, каб вельмі холадна. Дагэтуль мы замярзалі проста ўшчэнт. Вось. Таму мы пойдзем зараз. У нас будзе скончвацца галасаванне, у нас 7,5 хвілін. Я думаў яшчэ штосьці парабіць, але гэты будынак найбліжэйшае месца, дзе мы маглі бы захавацца насамрэч. Таму не ўяўляю яшчэ, куды мы маглі бы там засунуцца. Вось, таму зараз мы пойдзем абярэм сабе выпрабаванне. Это ўсё яшчэ рэжым выжывання. Выпрабаванне, новая гульня. Безнадзейнае выратаванне. Гэта вось тое, якое я б спрабаваў у першы раз, калі запусціў гульню з перакладам. Вось, мы яго не зрабілі, мы памерлі у цемры, і каля, мне падаецца, гэтага самага самалёта, каля якога я зараз знаходжуся. Вось, мэта яго прыйсці на гару Воўка, знайсці сігнальны пісталет і прыйсці да пункта запусцення, гэта каля маяка. Ну, да маяка прыйсці і адтуль стрэліць з сігнальнай ракеты, сігнальнага пісталета. Мы абмежаваны 7 дзён, мне падаецца, абмежаванне. Прыкладна такое. Я думаю, яго паспрабаваць зрабіць. Ёсць выпрабаванне здабыча. Пазбягаць мядзведзя, дабрацца да хаціны звералова на заткавым возеры. Але я не жадаю яшчэ аднаго мядзведзя ганяць. Нам не хапіла гэтага ў гісторыі. Белая імгла. Завея прыйдзе праз 30 дзён. Збярыце ў гаражы на ўзбярэжнай шашы дастаткова ежы, вады і прыпасаў да яе пачатку. Вось. Але гэта 30 дзён на выпрабаванне, гэта не зусім мой варыянт. Вандроўнік. Свет змяніўся. Адзіны шанец выжыць, працягваць рухацца. А выжыце па 3 дні ў кожным з 15 адмысловых месцаў па ўсім гульнявым свеце. Што зноў жа да халеры часу. То бок, ну, гэта не на рух, гэта на па тыпу такую перасоўвацца. Архіварыус, вось гэта цікава гучыць. Збірайце буферныя ўспаміны ў месцах, пазначаных у вашым журнале падчас паўночнага зяння. Цікава, але гэта паўночнае зянне, і паўночнае зянне можна доўга чакаць. Наведаеце магіл, адзначаны на карце. Час не абмежаваны, вашае жыццё згасае, смерць адзіная перашкода. То бок мы бясконца страчваем здароўе. Дзе мядзведзь? Вось гэта. 2 часткі нават з выпрабавання з мядзведзем. Уцёк я цёмнага хадака. Я не чакаю, не вельмі хацелася бы зараз хорары нейкія гуляць. Але вось. Цёмны хадок праследуе вас. Малюйце сімвалы, каб пратрымацца як мага далей. Як мага долей. Шукайце зелёныя агні, даведайцеся як мага больш пра цёмнага хадака. Веды дазволяць вам знайсці спосаб перамагчы гэтую істоту. Вось, гэта па тыпу з нейкімі пачварамі. Вось. Я думаю, безнадзейнае выратаванне самае тое, таму што яно абмежавана часам 10 дзён там, альбо 7 дзён. І мы павінны заўсёды рухацца і трэба шмат планаваць. Таму я думаю ўзяць яго. Так і зробім. Жанчына, давайте, мы ўжо неяк зацвердзіліся на гэтым. Няхай будзе так называецца. До конца галасавання засталося 4,5 хвіліны. Так, мы пачынаем у хаце звералова. Нам адразу можна знайсці даволі шмат, я бачу. Сейф. Давайте яго ўзламаем, мы ўжо ведаем як. Ёсць. Першы тумблер, зараз шукаем другі. Едем павольненько, осторожненько. Шукаем, дзе ён клікне. Збіраем зараз усе нашы рэчы і ідзем. Наш шлях прыкладна на поўнач. Я не запомню, где первая позиция была, 10 на 20. Оп.
Знайшлі. 35. Раз 3 хвилинки буде конец голосування. Оп, знайшли. That'll be useful. Нам спотребиться любая їжа. Термовий ліхтар, почекайте. Так, ліхтара у мене нема. О. Зараз просто збираю, навіть не глядячи. Потім розберемося, що у нас корисне є. Пов'язка. А, ліхтар же є. Так, можна нормально оглядати речі. Як чоловік. Нотатка. Потім читаємо її. Книгу на лад возьмем. Нормально самых безкорыстных речей. Hope nobody needs this anymore. 2 години засталося до конца голосування. Так, я більше не бачу нічого. А, фейр. Не зауважив спочатку. На верштаті, я думаю, ми нічого такого корисного так само не зробимо. Ну, тому що з чого ми будемо робити? Правильно? This stuff will come in handy. Так, усього це спотребиться. Одіння. Носить. Носить. Одразу трошечки адремонтуємо. А, висушена шкура потрібна. Ага, не адремонтуємо. Эти шкарпети у дренному стані. Так. Ну і добре. Що у нас з речами? 12 кілограмів. Можемо покуль собі дозволити гэтую вагу, але вже можна нешта буде викинути. Перші кандидати – це книги. Цілий кілограм, і яны тільки на розпалку зараз можуть пойти. Ну, побігли. Застається 40 секунд до конца голосування. Я збираю свої манатки усі і бягу. Як мага хутчэй. Глядячи на те, що на дворі є хренове. Але нам треба добратися до хати, яка знаходиться трошки на... А, у мене навіть мапи нема. Дренно. Супротивовка у меня есть только фальшфейры, добро. Пераможца у нас, Sunless Skies. Віншую тебе, Nine Ravens. Завтра будем гулять на Sunless Skies. 33600, что доволі напераде. Зараз голосование, заблокаваліся усе ўзнагароды на голосование. Я зараз возьму нашего лидера, перасуну яго ў самы низ, дайте мне момент. Иду до лидера. Ось он, 33600. За Invincible 32600. З 7000 напереді Йокалейлі. Беру лідера нашого, опускаю вниз. Удобно, ёсць. Гэта же яшчэ вам адлюстроўвалася. Звычайна я так толькі у канцы галасавання і раблю. Павінна зараз усё змяніцца. І лідар апынецца унізе. Вось, зараз аднавілася і у вас. Цудоўна. Пасля гэтага я бяру у нас, пачынаю галасаванне далей. Дайце мне момант. І у нас павінны былі з'явіцца ўзнагароды назад. Так, усе ўзнагароды ёсць. Віншую Nine Ravens. Ёсць у нас зараз гульня. Мы тады у яе пагуляем, я яе падрыхтую сёння, і заўтра ўжо можам спакойна у яе гуляць.
Я думаю, яшчэ трэба будзе у мяне ёсць жаданне трошки палепшыць наше галасаванне, зрабіць трошки яшчэ больш аўтаматычным. Спачатку такое было меркаванне, але там трошки пайшло не так, адна рэч. Вось, я так і не дарабіў да гэта да канца. Сякера. Нам трапіла сякера. Мы толькі што рэзка змянілася нашае становішча. Ад вельмі дрэннага да, ну, трошки ну, даволі дрэннага. Чаму я так люблю сякеру? Ёй можна адразу калупаць жывёл, ёй магчыма драбіць велізарныя гэтыя драўляныя рэчы, можна разбіваць мэблю, то бок у нас заўсёды будзе паліва. Жанчына сякеры лепш жанчыны без сякеры. Я абсалютна згодны. Вось. З ёю у нас ёсць значна... Нашыя шансы на выжыванне значна падвысіліся. У нас 6 дзён 22 гадзіны на выпрабаванне. Таму ніякага сядзення на дупе і чакання. Лера. Давай, ужайся. Уже побег. Спадзяюся, не будзе вяртацца. Ці ёсць там нешта? Папярэдні раз там ляжаў мёртвы чалавек. Я зараз не ўпэўнены, што гэта ён, альбо гэта камяні. Это чалавек. Няма нічога. Добра, ну хоць палкі збярэм. На жаль, мы страцілі адзін з фальшфейраў. У нас іх усяго 2. Так. О, блин, выкинул. Не-не-не-не. Он мне сейчас потребится. Натиснул на клавишу. Мы яшчэ, каб як замярзаем, у нас не будзе шансаў падрыхтаваць сабе добрае адзенне. Якое адзенне у нас трапіць, так з тым мы і бегаем. На жаль, іншых варыянтаў у нас няма. Зараз мы дабяжым да чыгункі, якую я памятаю яшчэ па эпізоду першаму. Так. Каля яе, можа, знойдзем яшчэ штосьці карыснага і пойдзем уздоўж яе, ёсць будынак не трошки на паўноч. Мы вельмі ў гэтым выпрабаванні залежым на надвор'е навокал, таму паглядзім, як пойдзе. Палки нам спатрэбяцца. А залежым мы ў асноўным таму, што нам ідэальны наш варыянт з-за таго, што ў нас няма ліхтароў, у якога да халеры паліва, у нас няма, ну вось, фальшфейраў нейкай бяздоннай колькасці. Нам лепей, каб было быў дзень і было цёпла, не было снегапада, напрыклад, як і зараз, ветра нейкага. Таму што мы замярзаем вельмі хуценька. Мы можам пратрымацца яшчэ падмярзаючы, але найгоршае, што мы можам атрымаць, гэта перахалоджванне. Бо калі мы пераахладзімся, мы пачнем вельмі хуценька паміраць. І у нас не будзе тыдня там альбо колькі, каб адагрэцца дзесьці. Інструменты нам не спатрэбяцца. Ну і ўсё. Я нічога больш не бачу. Так. І цёплага адзення чакаць таксама, ну такое сабе. Бо яно альбо трапіць, альбо не. Галоўнае не затрымлівацца. Так, гэта лакацыя зараз загадкавае возера. Гэта значыць, што ў нас ёсць яшчэ 2 месца, якія можна праверыць. Мы зробім зараз наступнае. Мы дайдзем да турбазы, якая знаходзіцца каля чыгункі, дзесьці справа, там вось будзе стаяць. Пойдзем да возера. Гэта трошачкі ў бок, гэта не зусім туды, куды нам патрэбна. Але ёсць верагодна знайсці добры рыштунак. Там ёсць 4 альбо 5 дамоў, якія можна зазірнуць. Там, магчыма, будзе нешта карыснае. Ну, як мінімум, тэплаадзенне. На жаль, спыняцца нават у хаце
Спыняцца нават у нейкай хаце і заставацца нам доўга няма сэнсу. Мы ну, будзем пакрыху сагравацца мы будзем даўжэй, чым мы будзем проста ісці далей. Вось. Нам лепей што-небудзь знайсці. Ось ідэя такая, што калі мы скончым выпрабаванне альбо вельмі дрэнна яго, ну у любым выпадку, як бы мы яго не скончылі, мы пакуль прыпынім з Alone in the Dark, бо у гульні яшчэ ў гэтым годзе павінен выйсці 5-й эпізод, які я жадаў бы прайсці, але на гэтым мы будзем падскончваць з ім і пераключым нешта іншае. Яшчэ паглядзім, што дакладна гэта будзе, бо я не разлічваў, што у нас усё так добра будзе з выжываннем. І яшчэ я даволі пазітыўна гляджу на выпрабаванне, можа мы яго і атрымаецца зрабіць. Выкідваем ужо патрэбна. Давайте прабяжымся. Я магу? Так. Трошки стомлены, але давайте дабяжым ужо да хаты. So cold. I just want to lay down for a bit. Ось гэтая турбаза. Так, мы тут пакрыху сагрэемся, але ў асноўнае мы сюды прыйшлі за рэштункам. І, магчыма, ежай. Тачыны камень, халера з ім. Спальны мяшок, ці ёсць у нас? Так, у нас ёсць спальны мяшок, таму не патрэбна. Якасць нас нават у гэтым варыянце не бянтэжыць. Кіроўка. Яшчэ. Oh, so cold. Грэйся. Тут паперы пакуль возьмем. Фарба не патрэбна. Штурмовы ліхтар няхай будзе, бо магчыма я разбяру адзін з іх. Яшчэ тут паперы. Кацялок. Не будзем браць. Таго не варта. Не для нашага варыянта. Паліва. Паперы. Антысептык можа спатрэбіцца, а можа і не. I think I can use this. Так, таблетки для очистки воды. Это добра. Так, пакінуць. А мне нельга пакуль пакідаць. Яшчэ мы верхнія глядзелі тут. Я замерзаю. Што? Я ў хаце замерзаю. Блин. Можа я рэч нейкую знайшоў тут, апануць. Тут штосьці. Спартыўная камізэлька, вось. Можа зараз пачнем сагравацца, бо мы нават у хаце нам холодно. Усё яшчэ холодно ў хаце. Вось настолькі у нас сітуацыя дрэнная. О, тонкі шведар. Ён горш хутчэй за ўсё за гэту кашулю. А не, трошки лепш. Крышечку лепш. Вось, пачалі сагравацца. Это ўжо штосьці. Пакінутая запіска. Это ад бэйкераў. Абутак, які хутчэй за ўсё лепей. І яшчэ... Дзякуй за стрым. Пайду, можа, паўка глядзець. Да пабачэння ўсім. Добра. І мы самі хутка пойдзем. А калі ўжо пачалося? Уже пачалося? Тады мы... Давайте так. Так. Nine Ravens пачынае Darkest Dungeon. Тады давайте так. Я на сёння буду скончваць. Бо гэта можа выжыванне, гэта добра. Але яно можа падзацягнуцца. Вось, мы ў хаце, гэта добра. Усё цудоўна, яшчэ не агледжана. Яшчэ будзем даглядаць. Вось, а я вас перакіну далей на Darkest Dungeon. Паглядзім яго. Вось. У нас тады застанецца яшчэ што парабіць на стрыме па Long Dark. А потым. Добра. Так. Адпраўляю нас рейдам. І пабачымся заўтра. Пабачымся заўтра на Sunless Skies. Я забыўся трэйлер вам паказаць. Ну, нічога дрэннага.
я ўсё роўна не падрыхтаваў яго. Так што так, бачым заўтра. Добрага вам вечара.